Вітаю, вітаю усіх, хто з намі. Прызнаюся, сябры, заўсёды з асаблівым трапятаннем чакаю нашы сустрэчы. Гэта ж сапраўднае свята. Свята таленту, музыкі і прыгажосці. Сёння з вами выпраўляем самы гарачы месяц лета, ліпень. І абяцаю, у нас з вами таксама тут будзе горача. З вами нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Я, Ольга Сацюк, вітаю вас. Калі прыгадаць усіх артыстаў, хто заспяваў тут разам з намі, дык часу не хопіць. Сёння з вами самыя летнія, самыя лепшыя беларускія хіты. Рыхтуйцеся падпяваць ды прытанцоўваць. Пачнем з тых, хто разам з ліпенем адыходзіць на адпачынак, але абяцае вярнуцца. Тых, хто не дачакаўся вашых галасоў і апусціўся у самы низ рэйтынгу. Але па-ранейшаму усіх сваіх любімцаў вы можаце шукаць на сайце Беларусь3 у сацыяльных сетках. А пакуль апошні шанс любавацца спевакамі ў эфіры. Вішнёвы сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, мілы твая, зірні зара ўжо узышла. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Новага двара, лёлі ягада моя, ды згубіла ключы шоўкавага пояса. Шоўкавага пояса.
світі, що которой буде рано, рано, що которой буде, осінь замуж пойде, де гулять з ним буде. Як там наші мілці сягоння до жінки, діва, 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 до краю дожнемся, медом мы напьемся, діва, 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 бачить мою бочка, крайок недалечка, діва, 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 до краю дождемся, медом мы напьемся, діва, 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 діва. Ну, як кажуть, свята месца пусто не бывае. На змену пяцёрцы аўтсайдераў прыходзіць пяцёрка амбіцыйных спевакоў, беларусаманаў. Ваша задача вырашыць, хто з іх варта заставацца разам з намі і спяваць свае беларускія хіты доўгі-доўгі час. А на гары дробный дождик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Моя мілка ручки ломіць і упала под коня. Ой, не падай, моя мілка, не разжалишь ты меня. А ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. А на гары дробны дождик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Перадамся ў ту сторонку, где красавица моя. Надел шапку на голову, сам сажуся на коня. Моя милка ручки ломить и упала под коня. Ой, не падай, моя милка, не разжалишь ты меня.
из неба гнется, так и расшибется. Ой, катилась по небу белая талерка, а у нашего соседа хорошая девка. Белая талерка, хорошая девка. Дело робить, аж от неба гнеться. Як побачить я на хлопців, так і розшибеться. Аж от неба гнеться, так і розшибеться. Солдаты, у кого есть отец и мать. Эй, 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 да-ля, у кого есть отец и мать. А у меня малайца, нету матери яйца. Эй, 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 да-ля, нету матери яйца. Сестрица, эй, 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 да-ля, только одна сестрица, только одна сестрица, дай по мне не журиться. Эй, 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 да-ля, дай по мне не журиться. Эй, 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 да-ля, разбужу свою родину. Устань, батька, устань, мать, сына войска отправлять. Эй, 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 да-ля, сына войска отправлять. Добро тому идти в солдаты, у кого есть отец и мать. Эй, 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 да-ля, у кого есть отец и мать. Добро тому идти в солдаты. Свети місяченьку, я перейду річку. Свети місяченьку, я перейду річку. До дівчини на всю ничку. Свети місяченьку, я перейду річку. До дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої
схотіла, чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати. Заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько, свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Хто кава малював, той у порозі стоїть. А хто гэта чакав, той на куце сядзіць. Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля, што скаваў малое, што скаваў малое, малое дзіця. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, таго каваля. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, малое дзіця. Хто кава маляваў, той галоўку скрабе. А хто гэта чакаў, той гарэлачку п'е. Паздароў, Божа, паздароў, Божа, таго каваля, што скаваў малое, што скаваў малое, малое дзіця. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, таго каваля. Ой, лёлі, лёлі, ой, да лёлі, лёлі, малое дзіця. Хто каваў маляваў. Шчыра вітаем зноў прыбыўшых, і лепшы спосаб прадэманстраваць сваю гасціннасць – гэта прагаласаваць за новабранцаў на нашым сайце. Хто ведае, можа сярод іх новыя будучыя зоркі нашага хіт-парада. Але і старых зорак не трэба забываць. Наперадзе дзясятка лепшых у тым парадку, як вы самі, мае шаноўныя меламаны, таго пажадалі. На 10-м месцы ліпеньскага рэйтынгу апынуўся Кірыл Ермакоў. Яскравы выканаўца летніх хітоў самай смачнай песні сезона «Каліна-маліна». Актуальна, не паспрачаешся. Толькі з такім пасылам Кірыл дакладна чакае большай колькасці галасоў. Давайце яго ў гэтых надзеях падтрымаем. Калина-малина, что не расцветаешь, молодая маечка, что стоишь
росою, бо всі люди скажуть, що ми жили з тобою. Нехай люди кажуть, я їх не боюся, кого верно люблю, з ним я расстаюся. А там за горою голос роздається. Там молодий колечко з мани розстається. А там за горою голос роздається. Там молодий колечко з мани розстається. Усі Алли Беларусі, да вас прийшов час брацца за гаджеты і галасаваць. Цяні талкай з кампазіцыяй Аллачка, так і просяць вашай увагі прыгажуйні. Не расчаруйце, а каб падняцца на больш высокія пазіцыі рэйтынгу, чым 9 месца, прапаную за галасаванне брацца не толькі Аллам, але і усім. Началась война, мужа в армию провожала жена на вокзал. Попрощался он с женой верною и такие слова ей сказал: ухожу на фронт драться с немцами и страну и тебя защищать. А ты будь моей женой верною и старайся почаще писать. А вот уж год война и другой война, надоело жене мужа ждать. А стала нервничать и манерничать, с лейтенантами стала гулять. А вот один разок как-то вечером лейтенанта пошла провожать. Засмутилась дочка Аллочка и решила отцу написать. Здравствуй, папочка. Пишет Аллочка, мама стала тебя забывать. С лейтенантиком дядей Петею каждый вечер уходит гулять. Здравствуй, папочка. Пишет Аллочка, а еще я хочу написать, что вчерашний день мать велела мне дядю Петю отцом называть. 8 месца на гэтым тыдні прысвойваецца Юнеш. Дарэчы, загадкавая ў спявачкі кампазіцыя. Ой, пайду я выйду, а куды, а з кім, а навошта? Ці, мабыць, у песні яна расказвае пра самыя папулярныя месцы для адпачынку. Вось мне цікава. Буду слухаць і завучваць песню. І вы далучайцеся. Пойдзе молоды хлопец, выйдзе ў тое поле, выйдзе ў чыста поле, дзе краса дзяўчына, лён кудравы поле, лён кудравы поле.
на заходе, скоро вечеринка. Скоро вечеринка. Ой, кудою пойде, милая девчинка, пойде та девчинка. За увесь час Сергей Славянскі стаў сапраўдным аксакалам хіт-парада. Аматар беларускай музыкі і культуры прыцягвае гледачоў да экранаў, слухачоў да мелодый, а скептыкаў да беламеламаніі. І мы ўжо ніяк не можам уявіць наш хіт-парад без Сергея, які пакуль што толькі на 7-м месцы. Разом сады цветуць, не ўсе разом осыпаются, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы сявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Едь, милый, в далекий край, бо застанешь молодицею. Я любил цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. 6-е месца прыйшло ў рукі Веры Малькевіч, а кампазіцыя ў яе, дарэчы, вельмі цікавая. Пасеялі барыні грачуху. А ці даўно ў нас барыні на гарод выходзяць? Сапраўдны дысананс. Ці, можа, былі ў іх свае прычыны выйсці на гарод? Давайце паслухаем і зробім свой вывад. Посеяли барыни грачуху, посеяли барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня.
Адзін з лідзіруючых дуэтаў нашага хіт-парада на гэтым тыдні ледзь трапіў у пяцёрку. Моладзь наступае на пяткі, але Леся Кодыш і Слава Нагорны адступаць не збіраюцца. Так што, мае меламаны, самы час падтрымаць любімцаў. Самая юная удзельніца нашага рэйтынгу па сумяшальніцтве, самая працавітая. Спявае пра пчолку, а вядома, што пчолы сімвалізуюць. Напрацавала наша галасістая Валерыя на 4-е месца. Але, здаецца мне, можа наша спявачка і золата атрымаць. Трэба толькі актыўна і шчодра галасаваць, шаноўныя і любімыя гледачы. Што ўсе хлопцы-спевакі саступілі лідарскія пазіцыі. Цудоўным дамам, бо ўсе высокія радкі нашага рэйтынгу акупіравалі дзяўчаты.
Вось у Ірыны Круглік, напрыклад, 3-е месца, хаця ўпэўнена абсалютна заслужаная бронза ў нашай спявачкі. Вы самі паглядзіце ды паслухайце. Каб ведь мені заламала, каб я на укару молоко не забирала. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, шла купалка по улице, просит лишь она и греша. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, просит лишь она и греша. А у коровы крутые рожки, крутые рожки, крутые рожки. Ты выколи ведьмевочки, ведьмевочки, ведьмевочки. Буду жить пильновати, каб ведьма не заламала, каб я на укару молоко не забирала. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, шла купалка по улице, просит лишь она и греша. Шла купалка по улице, шла по улице, просит лишь она и греша. Галоўныя грыбнікі нашай беларускамоўнай суполкі талентаў Святлана Шыманская і Ігор Аксюта доўга не саступалі лідарскіх пазіцый. Але апошні час гойдаюцца з месца на месца. Мабыць, грыбы ў лесе пайшлі, няма часу спяваць пра іх, збіраць трэба. Але ўсё ж запрашу наш любімы дуэт у студыю бавіць час з намі. Як я молода ў грибы пайшла, у грибы пайшла, у чужы пір зайшла, а ў пірочку прызасталася, з чужым мужам загукалася. Тухтяет, я и домой не иду. Другий пяет, я и не думаю. Зараз зайшла, ты домой пришла. Где ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як ты молода, где ж ты, мила, усю ночь была? Ой, як я молода, за тобою, милый, спала. Воротики отчиняются, а мой милый прочинается. Где ж ты, мила, волочилася? Что по пояс намочилася? Мой миленький, за тобой спала, ручки, ножки на тебе клала. Ой, я, мила, одурачился, усю ночь не отворачивался.
каб яшчэ трохі падтрымаць інтрыгу ды працягнуць час да абвяшчэння пераможцы, прапаную ўспомніць усіх герояў сённяшняга рэйтынгу. Дзясятым стаў Кірыл Ермакоў. Молодая Манечка, что стоишь, думаешь? Началась война. На 9-м месцы гурт «Тяни толкай». Жена на вокзал. Попрощался он с женой верною и такие слова ей сказал. Выйди, молодый хлопец, выйди у твое поле. 8-е месца у Юнеш. Где краса девчина, лен кудрявый поле, лен кудрявый поле. Ой, не все разом сады цветуть, не Сергей Славянский, 7-й. не все девки замуж идут. Ой, что любят, да кахаются. Посеяли барыни грачуху, Вера Малькевич на 6-м месцы. барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Леся Кодуш і Слава Нагорны адкрываюць 5-ку. Отдай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. І дараілася пчолочка, Валерыя Шманай, 4-я. пчолочка, да ў вяршэчку сосенкі, сосенкі, сосенкі. Не пойду я, купалашка, купалашка, не пойду, не пойду. Ірына Круглік забірае бронзу. Темной ночкой не пойду. Буду жить пильновать, как ведь мы не заламала, как я на укару молоко не забирала. Я тухпяет, я и домой не иду. Сярэбранымі пераможцамі сталі Святлана Шыманская і Ігор Аксюта. Зара узышла, ты домой пришла. Где ж ты, мила, усю ночь была? З вялікай перавагай вашых галасоў абсалютная перамога заслужана дастаецца Жанне Піваваравай. Спявачка далучылася да нас нядаўна, а ўжо б'е ўсе рэкорды. Гэта робіць наш хіт-парад яшчэ больш цікавым і непрадказальным. Трэба яшчэ раз паглядзець на выступленне Жанны. Згодны? Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце. Ой, чаго вы да мае госці ўсіх моранейка сядзіце. Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа на ролёны, то я выкараю. Сталы мае, пазасціланыя, госці мае любізныя, пасажываныя. Сталы мае, пазасціланыя, госці мае любізныя, пасажываныя.
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. І яшчэ інфармацыя для вас. На сайце www.беларусь.бай у вас, сябры, ёсць магчымасць пазнаёміцца з класнымі творчымі асобамі, якія прымалі ўдзел у кастынгу на ролю хіт-параднага вядучага. Калі ласка, заходзьце на наш сайт і выказвайцеся. Нам цікава, хто найбольш падабаецца менавіта вам. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.